Раённы цэнтр сёлета будзе сустракаць гасцей і удзельнікаў абласнога фестывалю кірмашу «Дажынкі». Першая кропка – плошча Леніна. Тут праводзяць замену тратуарнай пліткі, светлавых апор, уладкоўваюць дадатковыя паркоўкі. Работы па плошчы і доме культуры выкананы на 70%. У будынку «Здюшар-1» абнаўляюць чашу басейна, ацяпленне, вентыляцыю, унутраныя памяшканні і фасад. Тэрмін заканчэння работ да 1 верасня. У другой спартыўнай школе большая частка работ выканана, зараз ідзе замена сядзенняў на стадыёне. Новы выгляд набывае галоўная вуліца райцэнтра – Савецкая. Праезная частка пашырана да 4 палос, заменена пакрыццё. У раённай бальніцы рэканструяваны дзіцячая і раённая паліклінікі, галоўны хірургічны корпус, шэраг аддзяленняў. Старшыня аблвыканкама паставіў задачу кіраўніцтву раёна паскорыць працэс добраўпарадкавання і рамонтных работ у горадзе, але не на шкоду якасці і камфорту людзей.